Вітаю вас! Развідніла, таму час выпраўляцца ў дарогу. Нас чакаюць пакуль невядомыя мясціны і цікавыя знаёмствы. Рушым разам наперад у мінулае. Сёння мы адшукалі прытулку вёсцы Ліпляны Лельчыцкага раёна. Завітаем на тутэйшае купальне і зладзім гістарычны экскурс у мінулае паселішча. Ночь малая, ды купальная. Когда мы говорим бельканто, мы подразумеваем красивое звучание голоса. Профессионалы знают, что это техника резонансного пения. Как это работает, сегодня не только услышим, но и увидим. У нас в гостях Татьяна Глазунова. Танюш, привет! Привет, Сереж. Рад тебя видеть здесь. Песня тебе досталась, где ты можешь продемонстрировать ту самую знаменитую технику резонансного пения, вот технику легатную, да? И я знаю, что у тебя это получится как ни у кого лучше. Спасибо. Вот. Нам досталась песня, в которой не очень много текста и не очень много мелодии, поэтому я немножко ее развернул. И давай будем просто пробовать и по ходу делать какие-то коррективы. Давай. А цяпер нам варта сабрацца ўжо разам з вамі. Віртуальна праедземся ў Ліпляны Лельчыцкага раёна, каб трапіць на тамтэйшае купальне. А тут у мінскай студыі будзе набываць новыя сучасныя рысы адна з запісаных там абрадавых песень. Сёння за выкананне гэтай годнай місіі бяруцца кампазітар Сергей Сухамлін і спявачка Тацяна Глазунова. Тацяна Глазунова цягам 20 гадоў салістка Нацыянальнага акадэмічнага канцэртнага аркестра Рэспублікі Беларусь пад кіраўніцтвам народнага артыста Беларусі Михаіла Фінберга. Двойчы лаўрэат тэлеконкурсу «Зорная ростань». Уладальніца гран-пры конкурсу маладых выканаўцаў міжнароднага фестывалю «Залаты шлягер». Першай прэміі конкурсу міжнароднага фестывалю «Залаты скіф» і іншых. Купалинка, купалинка, темная ночка, темная ночка, а где ж твоя дочка? Темная ночка, а где ж твоя дочка? Моя дочка у садочку ружу, ружу полить, ружу, ружу полить, белые ручки колить. Ружу, ружу полить, белые ручки колить. Кветочки рветь, кветочки рветь, вяночки извиваем, вяночки извиваем, слезки проливаем, вяночки извиваем, слезки проливаем. Купа
Нагадаю, што сёння мы ў Ліплянах Лельчыцкага раёна. Калісьці тут былі суцэльныя гаі ліпаў. Адсюль і назва. Менавіта на правым беразе рэчкі Убарць, высекшы гай і пабудаваўшы хаты, засяліліся першыя жыхары ліплянцы. У 30-е гады мінулага стагоддзя падчас калектывізацыі амаль палову сядзібаў перасялілі на левы бераг, стварыўшы новае паселішча. Ненадолго вяртаю вас сюды, ў сталічную студыю. Што тычыцца пляцення вянкоў, то распавяду вам даўнішні сакрэт. У пэўных мясцінах кемлівыя дзяўчаты імкнуліся збіраць кветкі з лугоў ля бліжэйшых вёсак, а не на адной сенажаці. Чаму? А каб заманіць да сябе жаніхоў з розных мясцінаў. Так што усе зацікаўленыя майце на ўвазе. Мы ж пакуль далучымся да творчага працэсу, што ладзіцца дзякуючы намаганням кампазітара Сергея Сухамліна і солісткі аркестра Фінберга Тацяны Глазуновай. Ночь малая, ты купальная. Остановимся. Таня, может быть, у тебя есть какие-то свои идеи? Да, я думаю, что будет очень красиво. Давай, во всяком случае, попробуем. Вот я буду петь наверх коллектива, хорошо? Понятно, поверх коллектива, то есть поверх их вокала. Да, все правильно. Хорошо, давай попробуем. Я оставлю их немножко там где-то вдалеке, а твой голос будет основной. Да, будет очень... Поем в унисон, никаких пока не строим интервалов, просто поем в унисон. До тех пор, пока у нас есть мелодия коллектива. Хорошо, пробуем. Сначала Ваня.
ой, рано на Ивана. Ой, рано на Ивана. Рано на Ивана. Ой, рано на Ивана. Дарэчы, дасціпныя і спраўныя на вострыя слаўцо палешукі падзялілі вёску на зоны. Так правабярэжжа тут называюць Куба. А чаму Куба? Таму што ўвесну падчас паводкі гэтая частка ліплянаў наогул пераўтвараецца ў востраў. Адкуль да, так бы мовіць, вялікай зямлі раней можна было дабрацца толькі на лодцы, а зараз па вузенькім мастку. Зеленую дорогу пойду к белому своему раз, пойду к белому своему раз. Зарожная погулять, как не знали батька матери раз, как не знали батька матери раз. Соловейка, ты мой братик, ты не белая матери раз, ты не белая матери раз. Удивила, ты не била, я сказала, говорила раз, я сказала, говорила раз. Ехал хлопец по невесту, под копытом камень тресну раз, под копытом камень тресну раз. Зеленую дорогу пойду к белому своему раз, пойду к белому своему раз. І зноўку вяртаю вас з мінулага ў сапраўднасць з Лельчыцкага раёна ў Мінск. Мяркую, вядома ўсім, што агонь ва ўсе часы меў ачышчальную сілу. Таму і распальвалі вогнішча, бо на думку нашых продкаў агонь мог паспрыяць ачышчэнню ад грахоў, зняць усялякія чары і хваробы, дапамагчы здзейсніць задуманае. Менавіта таму хлопец і дзяўчына, якія кахаліся, баючыся, каб іх не разлучылі, узяўшыся за рукі, разам пераскоквалі праз вогнішча. Па сутнасці, штосьці падобнае адбываецца ў нашай студыі. Творчы саюз Сергей Сухамлін і Тацяна Глазунова надаюць новае жыццё старажытнай купальскай песні. Играй солнца и зарою. Сереж, давай здесь остановимся. Мне кажется, что здесь должен быть припев. Да, мне так тоже показалось. Я здесь добавил немножко мелодии и добавил немножко текста, и вот такой получился припев. Давай пробовать припев писать. На солнце играла, солнце играла. Иван Иванове, Иван Иванове, Иван Иванове, Иван Иванове. Не стой над ракою, не стой над ракою, не стой над ракою. Не маши рукою, не маши рукою.
Згодна з пісьмовымі крыніцамі, вёска Ліпляны вядомая з 16 стагоддзя як вёска Вялікага княства Літоўскага. Пасля кастрычніцкай рэвалюцыі тут адкрылі працоўную школу. 45 дзяцей вучыла настаўніца Вера Перашыўка. На пачатку 30-х гадоў быў створаны калгас «Шлях да сацыялізму». Жыццё ў вёсцы віравала. Дзейнічалі хлебапякарня, ганчарны завод, кузня, млын, дрэваапрацоўчая і кравецкая майстэрня. Як на Івана сонце грала, сонце грала. Як на Івана сонце грала, сонце грала. Там дівка цвяти рвала, цвяти рвала. Там дівка цвяти рвала, цвяти рвала, цвяти рвала, вянки віла, вянки віла, цвяти рвала, вянки віла, вянки віла. Старшим дівкам по вяночку, старшим дівкам по вяночку, младшим дівкам по цвяточку, младшим дівкам по цвяточку, старші дівки замуж пойдуть, замуж пойдуть. Старші дівки замуж пойдуть, замуж пойдуть. Младші дівки гулять будуть, гулять будуть. Младші дівки гулять будуть, гулять будуть. Ой, пойдем, сестрыцы, под ясну зорницу. Сереж, и вот на коду хотелось бы закончить вокалом. И, наверное, с бэками, да? Да, и с бэками, конечно. Хорошо, тогда мы пропишем здесь такие женские бэки красивые в пачечку. Превосходно. Превосходно, отлично все получилось. Танюша, спасибо, очень здорово с тобой работать. Спасибо большое. Взаимно. Мы з вами разам сталіся сведкамі таямнічага абраду купання ў ліплянах, што з даўніх часоў ладзілі нашыя продкі. За гэты час і народная купальская песня набыла іншае аблічча дзякуючы кампазітару Сергею Сухамліну і спявачцы Тацяне Глазуновай. Слухаем «Ой, пойдзем, сястрыцы» у яе выкананні і сустракаемся па старой завядзёнцы праз тыдзень. Поедем на Любаншчыну, у Рачэнь, глядзець, ці не час распачынаць жніво. Тыя ж, каго цікавяць абрады і песні ў нескарочаным выглядзе, завітвайце па адрасе, што бачыце на сваіх экранах. А я вас чакаю. Ночь малая, ты купальная.
дзвінки.